Што вядома пра вялікую групу вызваленых палітвязняў і хто ў яе ўвайшоў, які падарунак Лукашэнку зрабіў прэзідэнт Злучаных Штатаў і што вядома пра беларуса, якога арыштавалі за шпіянаж. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко вызваліў вялікую групу палітычных зняволеных. Усяго 52 чалавекі, сярод якіх 38 беларусаў і 14 замежнікаў. Усіх іх пасля памілавання адразу вывезлі за мяжу, бо такой была галоўная умова кіраўніка Беларусі. Самы галоўны з вызваленых палітвязняў гэта Мікола Статкевіч. Адзін з самых прынцыповых і вядомых палітычных супернікаў Лукашэнкі адмаўляўся гвалтоўна пакідаць тэрыторыю Беларусі і проста сеў у нейтральнай зоне. Гэта замарудзіла працэс вывазу іншых зняволеных за мяжу. Акрамя Міколы Статкевіча, у вялікай групе вывезеных у Літву палітвязняў апынуўся блогер Ігар Лосік. Заснавальнік канала «Беларусь галаўнога мозгу» правёў за кратамі больш за 5 гадоў. Яму прысудзілі драконаўскі тэрмін у 15 гадоў. За кратамі ён перажыў сямейную драму. У 22-м годзе арыштавалі яго жонку Дар'ю, і падчас зняволення яна вырашыла развесціся з Ігарам. Анархіста Мікалая Дзядка затрымалі ў лістападзе 20-го года. Ён хаваўся ад сілавікоў у Асіповіцкім раёне, але яго вылечылі. Падчас і пасля затрымання яго білі і катавалі. Праз год пасля арышту Дзядка асудзілі на 5 гадоў калоніі. Але ж па сканчэнні тэрміну анархіста не выпусцілі. Супраць яго выставілі новыя абвінавачанні. Былы кіраўнік маладога фронту Зміцер Дашкевіч быў асуджаны ў 22-м годзе на 1,5 года калоніі па народным артыкуле, але яшчэ двойчы яму давалі тэрмін нібыта за злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Акрамя таго, на волі апынуўся філосаф Уладзімір Мацкевіч. За кратамі ён правёў 4 гады. За ўдзел у пратэстах, абразу Лукашэнкі і стварэнне экстрэмісцкага фарміравання яму прысудзілі 5 гадоў зняволення. На той жа тэрмін была асуджаная рэдактарка Белсата Ірына Слаўнікава. Яе разам з мужам затрымалі ў кастрычніку 21-го года ў мінскім аэрапорце па вяртанні з Егіпта. Разам са Слаўнікавай вызвалілі журналіста з Гродна Паўла Мажэйку, а таксама яго гомельскага калегу Яўгена Меркіса. Поўны спіс вызваленых людзей можна адшукаць на сайце ці ў тэлеграм-канале нашай Нівы. Вызваленне новай групы палітвязняў стала магчымым пасля чарговага візіту ў Мінск прадстаўніка Трампа Джона Коула і намесніка памочніка дзяржсакратара Злучаных Штатаў Крыстафера Сміта. Як напісаў лукашэнкаўскі тэлеграм-канал, перамовы працягваліся 5 гадзін, але жонка Джона Коула напісала, што яе муж правёў у Мінску 2 дні. Да апошняга моманту амерыканцы не ведалі, каго ім перададуць. На сустрэчы з Коулам Лукашенка быў без гальштуку. Кампанію яму па традыцыі склалі пастаянны прадстаўнік Беларусі пры Арганізацыі Аб'яднаных Нацый Валянцін Рыбакоў і старшыня камітэта дзяржаўнай бяспекі Іван Церцель. Амерыканцаў гаспадар Палаца Незалежнасці сустракаў з паказной радасцю. Hello. Джон, приветствую тебя. Спасибо, что приехал. Спасибо, ты молодец. Прошу. Тэму палітвязняў Лукашенко ўзняў сам, прычым ён назваў іх закладнікамі, як раней тое зрабіў Дональд Трамп. Але ж Лукашэнку відавочна не падабаецца, што амерыканцы паралельна вядуць перамовы і з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, якія, на думку Лукашэнкі, толькі спрабуюць прымазацца да працэсу. Ну и, Джон, слушая недавно Трампа, я так понял, с вашей подачи, скорее всего, его очень волнуют вопросы, как он сказал, заложников или как там, политзаключенных и еще чего-то. Заложников, да? Заложников. Я не против. Давайте обсудим эту тему так глобально. Еще это важно почему? Потому что в Европе, и особенно наши, беглые мы их называем, они так хотят примазаться к этой теме. Ну, Крис, ты это хорошо знаешь. Я хорошо информирован, ты с ними переговоры ведешь и с нами. Ради бога, это ваше дело, с кем вести переговоры. Акрамя таго, ён заявіў, што не супраць выпусціць усіх палітвязняў, але для гэтага яму патрэбная глобальная сделка. Мы абсолютно не сторонники того, чтобы эти люди находились в исправительных колониях, тем более они не за политику осуждены, на статей таких нет в Уголовном кодексе. Если Дональду интересно, наверное, не очень, мы можем по каждому человеку представить суть его правонарушений и преступлений. Но я готов обсудить эту тему, и если Дональд настаивает на том, что он готов забрать к себе этих всех освобожденных, Господь с вами, давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку.
Он это так называет. Поэтому откровенно говорю, что мы здесь ничего не прячем. Давайте и этот вопрос обсудим, хоть он для меня абсолютно не главный, да и для вас, наверное, тоже хватает в мире проблем. Таксама Лукашэнку прывезлі прэзэнт ад Дональда Трампа. Ён напісаў яму ліст, у якім павіншаваў з днём нараджэння і перамогай Арыны Сабаленкі на US Open. Рыбакоў, які перакладаў ліст, падобна вельмі моцна хваляваўся. Трымценне рук трапіла на відэа прапаганды. Уважаемый господин Лукашенко, Мелания присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения. Мы случай отметим. Хотя у нас не принято там в Беларуси. Мы особенно удовлетворены тем, что признаем великолепную победу белорусской теннисистки Арины Сабаленко на открытом чемпионате США в Нью-Йорке. Але ж гэтая паштоўка аказалася не адзіным падарункам ад Злучаных Штатаў. Коул заявіў, што Амерыка здымае санкцыі з авіякампаніі «Белавія», а таксама перадаў Лукашэнку запінкі з выявай Белага дома. And as I was leaving the Oval Office with that, he said, "Come back, don't forget, I have these for him." Я уже выходил из овального кабинета, он меня остановил и попросил: подожди, стой, не забудь вот это передай президенту. Да, интересные запонки с изображением Белого дома. Но я постараюсь в долгу не остаться. Так благодарить Дональда и Меланию. Пасля сустрэчы з амерыканцамі Лукашенко асобна прыняў Валянціна Рыбакова, якога прызначыў адказным за працэс перамоваў з США. Кіраўнік Беларусі пахваліў Трампа і даў задачу усяляк дапамагаць яму у яго намаганнях па спыненні вайны ва Ўкраіне. Мы должны всячески поддерживать его устремления. И я попрошу вас не то, что не отходить от этого вопроса, а делать все для того, чтобы этот вопрос не сошел на нет. Потому что я понимаю Трампа. Одна сторона одно хочет, другая другое. Он между ними посредник. Какой бы он сильный и мощный не был, он же не будет решать вопросы ни за Россию, ни за Украину. Поэтому надо действовать вместе. Лукашенко зноў паўтарыў свой тэзіс пра гатоўнасць вызваляць, цытата, так званых палітвязняў, але ў той жа час намякнуў, што яшчэ больш людзей, чым таго хочуць амерыканцы, ён можа ў любы момант кінуць за краты. Нам ни политзаключенные, ни вообще заключенные не нужны. И ты же слышал, я американцам сказал, они говорят 1900, 1300, 1400. Мы не хватали первого попавшего на улицу. Мы понимаем, что еще несколько тысяч ходят и косо смотрят на власть, на страну и так далее, хотят тут что-то перевернуть. Мы это понимаем. Пакуль Лукашенко вызваляе палітвязняў, працягваюцца затрыманні і суды за палітыку. Цяпер зноў быў затрыманы былы аператар Белсата Алесь Любенчук. Ён выйшаў з калоніі ўсяго паўгода таму, цалкам адбыўшы трохгадовы турэмны тэрмін. Да 2020 года Любянчук супрацоўнічаў з тэлеканалам Белсат. Калі праца ў Беларусі стала немагчымай, хлопец адышоў ад журналістыкі, але ж заставаўся ў краіне. Яго арыштавалі ў маі 2022 года і інкрымінавалі супрацоўніцтва з Белсатам як удзел у экстрэмісцкім фарміраванні. Алеся Любенчука асудзілі на 3 гады зняволення, пасля сканчэння якіх ён выйшаў на волю. Прычына чарговага арышту пакуль невядомая. А ў Мінску асудзілі джазавую спявачку і кіраўніцу вакальнай студыі. Вераніца Яноўская з Мінска 40 гадоў. Яна замужам і гадуе 2 непаўналетніх дзяцей, а таксама з'яўляецца выпускніцай Акадэміі навук і апошнія гады працавала ў сваёй вакальнай студыі. Сярод яе вучняў лаўрэаты і дыпламанты міжнародных і беларускіх фестываляў, студэнты музычных навучальных устаноў не толькі Беларусі, але і краін Еўрасаюза і Злучаных Штатаў. Жанчыну асудзілі ў сярэдзіне 25 года. Ёй прысудзілі хатнюю хімію за ўдзел у пратэстах. Стала вядомае імя беларуса, якога затрымалі ў Польшчы па абвінавачанню ў шпіянажы. 9 верасня польскае агенцтва ўнутранай бяспекі затрымала грамадзяніна Беларусі, які, як сцвярджаецца, займаўся разведвальнай дзейнасцю. Гэта стала вынікам доўгай аперацыі, праведзенай сумесна са спецслужбамі Чэхіі, Венгрыі, Румыніі і Малдовы. Беларусы ўжо выставілі абвінавачанне і арыштавалі на 3 месяцы. Разам з яго арыштам Міністэрства замежных спраў Польшчы выслае з краіны аднаго з работнікаў пасольства Беларусі ў Варшаве. Затрыманы
Затрыманым аказаўся 33гадовы Уладзіслаў Надзейка. Ён быў членам беластоцкай харугвы «Паспалітае рушэнне». Калі КДБ Беларусі прызнаў гэты рух экстрэмісцкім фарміраваннем, то прозвішча Надзейкі фігуравала ў спісе датычных да яго. Пра Надзейку вядома няшмат. Ён валодаў у Польшчы прадпрыемствам па перавозцы людзей, але цяпер яно ўжо закрытае. Чалавек з такім імём і прозвішчам фігуруе ў якасці кіраўніка студэнцкага самакіравання юрфака Гродзенскага універсітэта ў 11 годзе. Іншых згадак пра яго няма. «Паспалітае рушэнне» было створана ў верасні 22 года пад эгідай Валерыя Сахашчыка. Амаль адразу яго прызналі экстрэмісцкім фарміраваннем, а пра арганізацыю неаднаразова ў негатыўным ключы згадывалі як Александр Лукашенко, так і Іван Церцель. Нібыта удзельнікі рушэння выношвалі планы па захопе беларускіх населеных пунктаў. Аднак у жніўні гэтага года арганізацыя спыніла дзейнасць. Паводле польскага рэестру юрыдычных асоб, рашэнне пра ліквідацыю было прынята яшчэ ў кастрычніку мінулага года у сувязі з адсутнасцю актываў і фінансавых рэсурсаў. Адпачынак беларускай сям'і ў Эміратах абярнуўся трагедыяй. 48гадовая жанчына памерла, а яе муж апынуўся ў турме. Жудасная гісторыя адбылася яшчэ ў красавіку, але вядома пра яе стала толькі цяпер, калі адна з удзельніц звярнулася да журналістаў. 4 членаў адной сям'і, маладая жанчына Святлана, яе 4гадовая дачка, 48гадовая маці і айчым Яўген паехалі адпачываць у Арабскія Эміраты. За паўгода да таго яны ўжо туды ездзілі, і ўсім усё вельмі спадабалася, таму сям'я вырашыла паўтарыць падарожжа. У адзін з дзён маці з айчымам засталіся ў гатэлі, бо адчувалі сябе блага, а іх дачка з унучкай паехалі на пляж. Вечарам Святлана вярнулася ў гатэль і ўбачыла каля нумара ахову. Высветлілася, што маці памерла, а айчыма арыштавалі. Вечарам напярэдадні трагедыі сужэнцы адзначалі вайсковую прысягу сына і працягнулі выпіваць наступным ранкам. Жанчына заснула, а калі муж захацеў яе пабудзіць, то пабачыў, што тая ляжыць на жываце ў ванітах. Мужчына пачаў яе тармашыць і біць па твары, але гэта нічым не дапамагло. Яна памерла. Пасля ўскрыцця эксперты высветлілі, што ў памерлай быў цыроз печані, але прычынай смерці прызналі няўдалыя рэанімацыйныя дзеянні мужа, якія прывялі да кровазліцця ў мозг. Беларус правёў амаль 3 месяцы ў турме, пасля чаго яго вызвалілі. Суд прызнаў, што адказнасць за гібель жанчыны ляжыць пароўну на абаіх сужэнцах, але ж пашпарт мужчыну не аддалі, каб ён не з'ехаў без платы прызначанай яму судом кампенсацыі. Падчарка ў сваю чаргу лічыць айчыма невінаватым і цяпер шукае юрыдычнай і іншай дапамогі. Пад Лагойскам легкавік збіў дзіка і перакуліўся, а тэлефон кіроўцы сам адправіў паведамленне ратавальнікам. Сёння ноччу на трасе Мінск-Віцебск каля вёскі Казыры кіроўца Hyundai збіў дзіка, пасля чаго з'ехаў у кювет, урэзаўся ў дрэва і перакуліўся. Ён не мог сам выбрацца з пабітай машыны, але яму на дапамогу прыйшоў яго смартфон. Айфон мужчыны сам даслаў паведамленне ратавальнікам пра аварыю і яе каардынаты. Работнікі МНС неадкладна выехалі на месца і даблакавалі аўтамабіліста з яго пасажырам. Пасля гэтага медыкі даставілі абаіх у мінскую абласную бальніцу. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.